За летась у Беларусі ў разы вырасла колькасць працоўных мігрантаў. Вынікі страляніны каля Воршы, расійскіх сілавікоў, а таксама выбух на хімічным прадпрыемстве ў Кітаі. Куды ідзе хмара? Цяга на бліжэйшыя гадзіны самыя важныя і цікавыя навіны аўторка. Я, Лес Залеўскі, вітаю спадарства. І, калі вам бяспечна, традыцыйна прашу пра лайк гэтаму відэо, каб больш людзей пабачыў навіны па-беларуску і без цэнзуры. А пачынаем з трывожнай навіны з апошніх хвілінаў. Вайскова-паветраныя сілы Расіі зноў выкарыстоўваюць тэрыторыю Беларусі, каб выведаць цэлі для ракетных удараў па ўкраіне. Гэта вынікае з паведамленняў украінскіх маніторынгавых каналаў, якія сёння зафіксавалі ў беларускім небе расійскі самалёт Іл-20. Паводле звестак, самалёт вёў выведку радыёлакацыйных станцыяў паветранай абароны ў заходніх рэгіёнах Украіны. Раней расейцы для гэтых заданняў выкарыстоўвалі больш новыя самалёты А-50, але пасля таго, як страцілі некалькі такіх звышдарагіх летакоў, вымушаныя карыстацца старэйшымі мадэлямі. Адзін з самалётаў выведнікаў А-50 пацярпеў у лютым 2023 на аэрадроме ў Мачулішчах пасля атакі беспілотніка. Працэс пайшоў. Летась у Беларусь прыехалі амаль у 3 разы болей мігрантаў, як у 2023. Прагаварыліся дзяржаўнай прапагандзе чыноўнікі. Прыняць яшчэ дзесяткі тысяч рабочых з іншых краінаў улады рыхтуюцца сёлета. Чыноўнікі рапартуюць, у Беларусі будзе каму працаваць і плаціць падаткі ў бюджэт. А вось сярод грамадзянаў гэткага адзінадушша не заўважаецца. Варта толькі глянуць на дзесяткі абураных каментароў пад нашымі навінамі пра мігрантаў на Ютубе. Чаго ж у гэтай гісторыі больш? Страху ці аптымізму? І наколькі і тыя, і гэтыя спадзяванні абгрунтаваныя, высвятляў Валера Руселік. Едуць, яны едуць. Праўладныя медыа, якія апошнім часам старанна расхваліваюць спробы рэжыму прыцягнуць у Беларусь мігрантаў, не хаваюць радасці. У эфіры СТВ прадстаўнік Дэпартаменту грамадзянства і міграцыі Міністэрства ўнутраных справаў Владзімір Маргевіч апавёў, што за 2024 год колькасць працоўных мігрантаў у нашай краіне павялічылася амаль утрая. Тэмпы росту касмічныя. Зрэшты, калі зірнуць на канкрэтныя лічбы, то сітуацыя выглядае значна сціплейшаю. У 2023 годзе ў Беларусі налічвалася агулам 13 тысяч працоўных мігрантаў. За 2024 іхная колькасць павялічылася до 34 тысячаў. В масштабах страны это, безусловно, совсем небольшая такая цифра. И если даже мы сравним, например, с общим количеством занятых в Беларуси, то количество мигрантов в этой общей массе будет менее 1%. А таму, прынамсі, пакуль што замежнікі на агульную карціну на беларускім рынку працы аніяк не ўплываюць. Праблема дэфіцыту працоўных рук як была, гэтак і застаецца. У Дзяржаўнай службе занятасці на сёння зарэгістраваныя 208 тысяч вакансіяў. Вядома ж, працоўная міграцыя магла б, прынамсі, часткова развязаць гэтую праблему. І гэта не нейкая унікальная беларуская сітуацыя. Працоўных мігрантаў запрашаюць да сябе шмат якія краіны па ўсім свеце. Вось толькі наколькі прывабная ў гэтым сэнсе Беларусь. Пры гэтым, падкрэслівае экспертка Цэнтру эканамічных даследаванняў БЭРОК Настасья Лузгіна, найбольш важнае заданне ў развязанні дэфіцыту кадраў завабіць не тых, хто умоўна можа толькі рыдлёўку ў руцэ трымаць, але найперш высокакласных адмыслоўцаў. Для того, чтобы, допустим, даже поехали просто мигранты в Беларусь, недостаточно просто об этом заявить или там даже просто улучшить доступ к рынку труда. Для этого нужно ряд других факторов и прежде всего в плане доходов. А вось з грашыма якраз такі і праблема. З тых 208 тысячаў наяўных вакансіяў больш як у палове выпадкаў працадаўцы абяцаюць заробак меншы за 1500 рублёў. А таму не дзіва, што акрамя касмічных тэмпаў росту, хай і не шматлікай сёння працоўнай міграцыі, афіцыйная статыстыка фіксуе і рух у адваротным кірунку. Агульная колькасць афіцыйна працаўладкаваных у Беларусі падае. За красавік сёлета афіцыйна працаўладкаваных у нашай краіне стала амаль на 10,5 тысячаў чалавек менш. Відаць, айчыннай эканоміцы ўсё-ткі патрэбнае штосьці менш адарванае ад зямлі і ад рэчаіснасці.
Валер Руселік, Белсат. Эканамічную мэтазгоднасць запрашэння мігрантаў у Беларусь мы абмяркуем у гэтай студыі з эканамістам Андрэем Махоўскім праз 20 хвілінаў. Не пераключайце, а мы ідзем далей. Скраў дачку і спрабаваў вывезці яе ў Аб'яднаныя Арабскія Эміраты. Грамадзяніна Расіі затрымалі ў Менскім аэрапорце. Цяпер ён пад вартаю. Дзяўчынку вярнулі маці. Інцыдэнт здарыўся яшчэ ў ноч на 22 траўня, але цяпер пра яго павелі ў памежным камітэце Беларусі. Мое внимание привлекло поведение ребенка тем, что неважно, в какое время суток вылетают дети с родителями, они всегда эмоциональные, подвижные, а девочка, которая 9 лет стояла без лишних телодвижений, ничего не говоря, на некоторые вопросы, которые я задавала, старался ответить отец. Падазрэнні ў памежнікаў выклікалі пашпарты грамадзяніна Расіі, ягонай дачкі падчас рэгістрацыі на рэс Менск-Дубай. Дадатковыя правяранні паказалі, што дакументы маюць сляды фальшавання, а мужчыну МУС Расіі абвесціў у міждзяржаўны вышук. Таксама расейца пазбавілі бацькоўскіх правоў, пасля чаго ён выкраў дзяўчынку і 5 гадоў хаваўся з ёю. Сапраўдная сцэна разборак з 90-х каля Воршы. 2 грамадзяніна Расіі, страляніна. Адзін загінуў і машына без рэгістрацыйных знакаў на месцы здарэння. Больш за тое, паводле мясцовага тэлеграм-каналу, абодва ўдзельнікі страляніны прадстаўнікі расійскіх праваахоўных органаў. Што вядома, якое развіццё падзеяў магчымае ў наступным матэрыяле. З афіцыйнага тэлеграму МУС Беларусі вядома, што ўчора а 8:30 на дарозе Р-87 Ворша-Віцебск знайшлі цела 45-гадовага расейца. Апроч таго, на месцы здарэння была лада без нумароў і прадмет, цытата, падобны да пісталета. Супрацоўнікі аршанскага РУС затрымалі 41-гадовага мужчыну, таксама з Расіі. Цяпер следчы камітэт вырашае, ці заводзіць крымінальную справу. Те же самые военнослужащие российских войск, которые передвигались по территории Беларуси, совершали ДТП. Никто, в принципе, не рассматривал особенно эти вопросы и старались решения, которые принимались на основании расследования того или иного, естественно, никому не рассказывать, никому не показывать и абсолютно не афишировать. То есть мы помним уже такие ситуации, и здесь, возможно, будет та же самая ситуация. Плюс задержанного передадут в Россию. У тым жа паведамленні МУС інфармуе, што прычыну забойства, як і род дзейнасці затрыманага і забітага, удакладняюць. А вось паводле тэлеграм-каналу orsha.eu адзін з удзельнікаў здарэння майор паліцыі, а другі падпалкоўнік. Да таго ж мела месца менавіта страляніна. У абодвух былі траўматычныя пісталеты. И белорусам, конечно же, стоит это опасаться, потому что режим никак не может это контролировать. И говорить об этом, то есть вызывая какой-то общественный резонанс, они тоже не будут, потому что будут вызывать свои другие какие-то проблемы. Сапраўды, ні МУС, ні следчыя пакуль не паведамляюць новых дэталяў справы. Марыя Сысой, Белсат. Прадметы раскошы даражэйшыя за 300 еўраў. Еўразвяз забараніў экспартаваць у Расію ў весну 2022-го. Пад забаронай апынуліся вопратка, абутак, торбы, парфума дарагіх брэндаў. Але ў сацыяльных сетках расейцы працягваюць хваліцца новымі рэчамі. Беларускі расследавальніцкі цэнтр задаўся пытаннем, як жа іх набываюць. Падрабязней у наступным сюжэце. Правильный отказ – $3.98. Новая арыгінальная куртка Баленсьяга за $4 ці камізэлька Дольче і Габбана за 6,5. Менавіта столькі каштуюць гэтыя рэчы паводле мытных дакументаў беларускай кампаніі «Белкарга», якая дастаўляе брэндавае адзенне з Еўропы ў Расію, цытата, без абмежаванняў у цане. Журналісты-расследавальнікі правялі эксперымент, замовілі дарагія брэндавыя курткі. Указали там ніжэйшую цену, гэта ўсё прайшло кантроль, і мы тады убачылі, што калі б мы рэальна указалі рэальную цену, то заплацілі бы 2000 еўраў за мытыя зборы, то праз гэту схему мы заплацілі бы толькі $300. Разлікі Белкарга вядзе паводле вагі, а не рэальнага кошту тавараў. Менавіта гэта дазваляе абыходзіць санкцыйныя ліміты, устаноўленыя супраць Расіі ў 2022 годзе. 300 еўраў за адзінку паводле правілаў еўразвязу і $1000 за адзінку паводле санкцыяў Злучаных Штатаў. Толькі летась кампанія «Гандлёвы дом Экспартгандаль» паставіла ў Расію 8000 мужчынскіх куртак. Амаль усе яны афармляліся паводле цаны да $40.
Беларускі бюджэт толькі на гэтых пастаўках мог недаатрымаць каля 1 мільёна еўра. І гэта толькі на мужчынскіх куртках з Італіі. А гандлёвы дом «Экспорторг» увозіць у Расію не толькі курткі, але і іншае адзенне з Італіі, Францыі і іншых краінаў Еўропы. За гэтымі схемамі і за кампаніяй гандлёвы дом «Экспортгандаль» нейкі час стаяў набліжаны да Віктара Лукашэнкі бізнесовец Александр Зайцаў. То бок Зайцеву дазваляецца там недаплачваць у бюджэт Беларусі, і такім чынам яно ж прямо ўплывае тады на соцвыплаты, на пенсіі і гэтак далей. То бок фактычна гэта грабеж бюджэта Рэспублікі Беларусь. Расследавальнікі выявілі ўжо некалькі схемаў абыходу санкцыяў еўразвязу і Злучаных Штатаў, у якіх пасля паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну браў удзел гандлёвы дом «Экспортгандаль». Паводле нашых падлікаў, за гэты час кампанія паставіла ў Расію не менш за 825 мікрасхем амерыканскай і еўрапейскай вытворчасці. Гандлёвы дом «Экспорторг» таксама фігураваў у пастаўках падсанкцыйных апонаў з Італіі, яшчэ аднаго тавару, які падпадае пад санкцыі, і супрацоўнічаў з расійскімі кампаніямі, звязанымі з вайсковай вытворчасцю. Пры гэтым гандлёвы дом «Экспортгандаль» дасюль не залучаны ў санкцыйныя спісы ні еўразвязу, ні Злучаных Штатаў, што і дазваляе кампаніі карыстацца міжнароднай лагістыкай і банкаўскімі паслугамі. Цалкам расследаванне можна пачытаць на старонцы або паглядзець на YouTube-канале Беларускага расследавальніцкага цэнтру. Ірына Дарафейчук, Белсат. І да падзеяў у замежжы. Няўжо будзе прэцэдэнт пазбаўлення права голасу краіны чальца еўразвязу? У гэтыя хвіліны адбываецца паседжанне Рады Аб'яднанай Еўропы наконт выкарыстання працэдуры артыкулу 7 дамовы ЕЗ датычна Вугоршчыны. Гаворка пра пазбаўленне гэтай краіны права голасу падчас галасаванняў у Радзе, а таксама іншыя абмежаванні ўдзелу ў палітыцы старога кантыненту. За справай у Брюсселі сочыць Алесь Сіліч. Фармальную працэдуру выкарыстання артыкулу нумар 7 ЕЗ ў дачыненні Вугоршчыны, а хутчэй яе эксцэнтрычнага прэм'ера Віктара Орбана, якога тут часта называюць «enfant terrible», даслоўна «жахлівае дзіця еўрапейскага звязу», распачалі яшчэ ў 2018 годзе. Але толькі цяпер яна можа атрымаць працяг. Асноўныя прычыны – аўтарытарныя тэндэнцыі ва ўнутранай палітыцы, парушэнні правоў чалавека і фундаментальных каштоўнасцяў ЕЗ, а таксама дэ-факта сталае блакаванне еўрапейскага падтрымання ўкраіны. Як падкрэсліваюць сёння еўрапейскія міністры, ніякага прагрэсу ў гэтым пытанні, як не адбывалася за апошнія гады, гэтак і не адбываецца і цяпер. Дания готовая выкарыстоўваць усе неабходныя інструменты, каб разабрацца з сітуацыяй у Вугоршчыне. Становішча там непрымальнае. Гэта ўжо 8-й год, як мы назіраем за гэтую краінай і не бачым там аніякага прагрэсу, а выключна заняпад у плане асноўных каштоўнасцяў і правоў, якія мы мусім абараняць, бо менавіта на гэтым і грунтуецца еўрапейскі звяз. Мы гатовыя выкарыстоўваць усе неабходныя захады, у тым ліку працяг працэдуры паводле артыкулу 7, калі не будзе кансэнсусу. Палітыка Віктара Орбана, асабліва ягоная пазіцыя адносна ўкраіны, выклікае ўсё большую незадаволенасць у Брюсселі. Вугоршчына блакуе ключавыя рашэнні, адкрыта крытыкуе еўрапейскіх лідараў і прасоўвае антыеўрапейскую рыторыку ў краіне. Еўракамісія ў сваю чаргу настойвае: Вугоршчына парушае абавязкі перад еўразвязам, і гэта не можа заставацца без наступстваў. Напрыклад, выплату 18 мільярдаў еўро, ужо вылучаных сёлета ЕЗ Вугоршчыне на развіццё, часова прыпынілі. Мне хацелася б, каб было інакш, каб вугорскія студэнты, напрыклад, маглі браць удзел у праграме «Эразмус», а іх універсітэты атрымліваць фінансаванне з праграмы «Гарайзан». Мы гатовыя падтрымаць Вугоршчыну на шляху вяртання да выканання сваіх абавязкаў. Але разам з гэтым я павінен перадаць цвёрдае пасланне вугорскаму ўраду. Мы будзем выкарыстоўваць усе наяўныя інструменты, каб гарантаваць выкананне вяршэнства права, статуту аб асноўных правах і правах вугорскіх грамадзянаў. Пакуль жа нават калі сёння ніякага канкрэтнага рашэння не прымуць, а пра гэта стане вядома хутчэй за ўсё толькі позна ўвечары, сігнал у Будапешце ідзе відавочны: Вугоршчына застаецца пад павелічальным шклом Брюсселю. І хаця пазбавіць яе права голасу, шчыра кажучы, без аднагалоснага падтрымання амаль немагчыма, неабходна 26 галасоў з 27, факт слухання сведчыць пра тое, што трыванне Брюсселю блізіцца да мяжы. І нават калі сённяшняе паседжанне хутчэй папярэджанне, як прысуд, наступнае можа быць значна больш рашучым. І адзначу ў канцы адно пазітыўнае рашэнне, якое прынялі сёння, яно пра зацверджанне інструменту «Сейф», што дазволіць кіраваць да 150 мільярдаў еўраў крэдытных сродкаў на абаронную прамысловасць ЕЗ.
у якой маюць права браць удзел і украінскія кампаніі. Олесь Сіліч, Белсат, Брюссель. Магутны выбух на хімічным прадпрыемстве ў Кітаі. Да ратавальным аперацыі ў горадзе Гаўмі, правінцыі Шаньдунь, далучыліся больш за 200 пажарнікаў. У мясцовым шпіталі дзяржаўнаму кітайскаму выданню Paper паведамілі, што дапамагаюць пацярпелым. Афіцыйную ж інфармацыю пра ахвяру інцыдэнту пакуль не апублікавалі. Мясцовыя жыхары паведамілі выданню The South China Morning Post, што сёння перад поўднем пачулі выбух, у шмат якіх дамах вылецелі шыбы ў вокнах. Таксама журналісты адзначылі, што завод, на якім адбыўся інцыдэнт, вырабляе пестыцыды, фармацэўтычныя прэпараты і іншую хімічную прадукцыю. На прадпрыемстве, заснаваным у 2019 годзе, працуюць больш за 300 чалавек. І вяртаемся да падзеяў у Беларусі. Міністэрства інфармацыі чарговы раз паскардзілася на наплыў экстрэмісцкай літаратуры з Расіяй і прапанавала краіне-суседцы разам змагацца з яе разбуральным уплывам. Якім чынам гэтага хочуць дамагчыся чыноўнікі, апавядзе Наста Печанькова. Россия и Беларусь объединяют свои силы у борьбе с литературой. Краины плануют обменяться списами выданию, якія ранее признали экстремистскими. Поводле чиновнику книжки с гэтким статусом деструктивно уплывают на духовно-моральное развитие, як российцев, так и белорусов. А тому раз и назаўсёды мусит зникнуть с книжных полицев. Адпаведнае пагадненне об экстремистской литературе паміж дзяржавамі прапанаваў заключить намеснік министра информации Беларуси Дзяніс Язерскі. Асабліва чыноўнік скардзіўся на наплыў у Беларусь, цитата, деструктивных замежных перакладаў ад российских выдавецтваў. Вместе мы должны еще больше и более тесно работать в вопросах противодействия нашим идейным оппонентам с целью недопущения реализации изданий, в содержании которых имеются элементы деструктивного, морально-психологического и культурного воздействия на общество, прежде всего детей и молодежи. Цяпер у беларускім спісе экстрэмісцкай літаратуры больш за 90 выданняў. Да патэнцыйна небяспечных міністэрства інфармацыі адносіць кнігі, што, маўляў, скажаюць гістарычную праўду, прапагандуюць нетрадыцыйныя стасункі, палавое выхаванне дзяцей, рэлігійную нецярплівасць і нетыповыя для Беларусі субкультуры. Да такіх сярод іншага залучылі раманы Чака Поланіка, Энны Эпплбаум і Ганны Янгігары. А што на тое беларускі чытач? Усё ж таки у людей будзе жаданне чытаць і пісаць і перакладаць. Магчыма, што людзі будуць сыходзіць у інтэрнэт, магчыма, што будуць з'яўляцца пірацкія рэсурсы, нешта сам выдатаўскае у веб-фармаце. У расійскім пераліку непажаданых кніг больш за 100 выданняў. Сярод іх можна ўбачыць пазіцыі з беларускага спісу. Напрыклад, ЛГБТ-раманы Майкла Канінгама, Елены Макеў і нашумелай дылогіі «Лета ў піянерскім гальштыку» Елены Малісавай і Кацярыны Сільванавай. Што мяне ў гэтым здзіўляе, ўжо яно не здзіўляе, гэта просто заўважна ўжо гадамі адбываецца, што оказывается, што расійскае грамадства, яно там усё ж таки засталася разнастайнасць. Там урад не здолеў заціснуць тое, што ў Беларусі ўжо даўным-даўно немагчыма выдаваць, тое, што ў Беларусі даўным-даўно немагчыма сказаць. У Расіі ўсё гэта яшчэ выдавалася і дагэтуль выдаецца якімсьці чынам. Зразумела, свабоды там няма, але, можа быць, я не ведаю, з-за таго, што краіна вялікая, з-за таго, што беспарадку там больш, але там выходзяць дагэтуль кнігі, якія у беларускіх чыноўнікаў выклікаюць жах. Літаратура, у якой падымаецца тэма нетрадыцыйных стасункаў, сталася прычынай пераследу расійскіх кнігавыдаўцоў. У сярэдзіне траўня сілавікі прыйшлі ў выдавецтва «Эксма». Як вынік, ператрусы і затрыманні, а таксама ліст кніжным крамам з просьбай утылізаваць 50 кніг з нібыта прапагандою ЛГБТ. Папулярную сетку петербургскіх кнігарняў падпісныя выданні аштрафавалі на 800 тысячаў расійскіх рублёў. Куйбышевскі раённы суд Санкт-Петербургу абвінаваціў краму ў продажу кніг, што прапагандуюць нетрадыцыйныя стасункі. Если сейчас мы видим в России, что дело заканчивается штрафами, но магазины по-прежнему продолжают работать, то у нас в Беларуси не церемонились. Магазины сразу подлежали закрытию. Не прайшоў праверкі расійскай пракуратуры і аўтафікшн беларускага палітвязня анархіста Ігора Аленевіча «Еду ў Магадан». За продаж гэтай кнігі на дырэктарку падпісных Алену Арлову склалі пратакол. Канфіскацыя турэмных дзённікаў можа стаць прэцэдэнтам у межах гэтак званага пагаднення аб экстрэмісцкай літаратуры. Наста Печанькова, Белсат.
І яшчэ адна навіна з апошняй хвіліны. Усё-таки беларускі ўрад не вытрымаў ціску з боку беларусаў і зняў забарону на ўвоз бульбы з несяброўскіх краінаў. Акрамя таго, забарона была знята з паставак цыбулі, капусты і яблык. Але гэтую тэму мы, напэўна, ўжо абмяркуем далей у студыі Белсат. А на навінах у аб'ектыве на гэтым усё. Студыю Белсат для гаспадарства рыхтуе Віталь Бабін, які вось-вось уже ёсць нават у нашай студыі. Прывітанне. Прывітанне. Спадарства. Сёння паговорым пра тое, як дарагія брэнды трапляюць праз Беларусь у Расіі, ды колькі на гэтым губляе бюджэт нашай краіны. З аўтарам расследавання пакуль прапаную агляд найцікавейшых публікацыяў з нашай інтэрнэт-старонкі Белсат онлайн вашай увазе. Наши коллеги из Белсат.ru высветлили особу третьего белоруса, обвешанного Интерполом у вышук за захоп самолета Ryanair в 2021 году. Паводле Национальной прокуратуры Польши, это начальник 9-го галоўнага управления КДБ Андрей Мытько. Падрабязнасці пра яго распавялі ў матэрыяле Дар'я Форман і Алесь Новоборскі. Журналисты даведаліся, што ў 2008-м Мытько называлі намеснікам начальніка аднаго з аддзелаў КДБ. У праекце кіберпартызанаў «Вока змагара» адзначана, што Андрей Анатольевич Мытько працуе ў камітэце дзяржбяспекі. Там жа указаная ягоная дата нараджэння – 11 жніўня 1973 года. Іншыя звесткі адсутнічаюць. Датычнасць Андрэя Мытько да КДБ журналістам Белсат.eu пацвердзілі і ў Белполе. Паводле ініцыятывы ў 2021 годзе ён мог кіраваць 9-м управленнем, што займаецца эканамічнай бяспекаю. Дэпартамент авіяцыі акурат пад кантролем гэтага ўправлення. Самалёт Boeing 737 кампаніі Ryanair, што ляцеў з Афінаў у Вільню, 23 траўня 2021 года развярнулі ў паветры над Беларусю і пасадзілі ў Менскім аэрапорце. Тады затрымалі блогера Рамана Пратасевіча і ягоную дзяўчыну Соф'ю Сапегу. Можа стаць больш доўгачаканым для замежнікаў, у тым ліку беларусаў. Адпаведныя змены ініцыявала партыя «Закон і справядлівасць». Пакуль што папраўкі праходзяць грамадскае абмеркаванне. Важнасць гэтага законапраекту патлумачылі журналісты інтэрнэт-старонкі Белсат разам з юрысткай іміграцыйнага права Дар'яй Грышановіч. Ініцыятары зменаў у закон прапануюць павялічыць з 3 да 10 гадоў мінімальны тэрмін бесперапыннага пражывання ў Польшчы для атрымання грамадзянства на падставе аднаго са статусаў, у тым ліку сталага месца жыхарства або дазволу на пражыванне доўгатэрміновага рэзідэнта ЕЗ. Пры гэтым іншыя ўмовы, як прыбытак, жытло і веданне мовы, захоўваюцца. Застаюцца без зменаў і прывілеяваныя пункты закону аб прызнанні замежніка грамадзянінам Польшчы. Напрыклад, наяўнасць сталага месца жыхарства паводле карты паляка пасля 1 года пражывання. Дар'я Грышановіч адзначыла. Варта ўлічваць, што ўсё гэта адбываецца ў кантэксце выбараў, калі мы можам пачуць найбольшую колькасць абяцанняў ад розных палітычных групаў. Калі гэты законапраект пойдзе далей, то гэта асабліва негатыўна адаб'ецца на тых, хто ўжо знаходзіцца ў Польшчы 6-7 гадоў і вось-вось мог бы падавацца на грамадзянства. Падрабязней пра запланаваныя змены закону аб грамадзянстве Польшчы чытайце ў артыкуле Тэсы Анейды на belсat.eu. Тым часам у самой Польшчы трывае выбарчая кампанія. Прэзідэнта краіны бяруць у другім туры 1 чэрвеня у гэтую нядзелю. Скрайне правыя палітыкі Славомір Менцен і Гжегаш Браун у яго не прайшлі, бо ў першым туры занялі 3-е і 4-е месца. Адпаведна, аднак разам яны набралі больш за 21% галасоў. Прычыны папулярнасці польскіх ультраправых палітыкаў высвятляў Сцяпан Кубік з belsat.eu. Галоўны рэдактар польскамоўнай рэдакцыі Белсату Міхал Кацевіч у каментары аўтару матэрыялу адзначыў, што папулярнасць ультраправыя набралі не толькі ў Польшчы, але і агулам на захадзе. Перадумовамі сталіся між іншага пандэмія ковіду, вайна ва ўкраіне і міграцыя з поўдня. Міхал Кацевіч падкрэсліў: «Цяпер эканамічная сітуацыя ў Польшчы добрая. Польша будзе багацець і патрабаваць працоўных рук. Краіна будзе рабіцца ўсё больш прывабную для мігрантаў.
у тым ліку па-за межамі Еўропы. Калі скончыцца вайна ва ўкраіне, адтуль, імаверна, хлыне новая хваля мігрантаў, на гэты раз збольшага мужчынаў. Гэта створыць дадатковую напружанасць і зноў выкліча эмоцыі, чым і скарыстаюцца ультраправыя. А вось ці варта турбавацца беларусам пра зрост папулярнасці ультраправых палітыкаў, даведаецеся на belsat.eu. Грыбны сезон для беларусаў распачаўся нечакана рана. Безумоўна, таму паспрыяла змена клімату, аднак нашыя калегі з belsat.eu высветлілі, што травеньская хваля бравікоў не анамалія, а вядомая грыбнікам з'ява. Відэа з грыбамі ў беларускіх лясах пачалі з'яўляцца ў сацыяльных сетках яшчэ ў пачатку зімы. У сакавіку на поўдні краіны масава выйшлі баравікі. Іх жа на Меншчыне знаходзілі ўжо ў траўні. Грыбнікі называюць гэта мікольскімі баравікамі, бо хваля вясновых грыбоў можа прыпасці на 22 траўня, дзень памяці святога Мікалая Цудатворца. Але аматары ціхага палявання раяць арыентавацца не на каляндар, бо клімат змяняецца, а на ўскосныя прыкметы. Вось адна з іх. Як скончыцца квітнення ландышаў, то ў найбліжэйшыя 4-5 дзён можна ісці збіраць баравікі. Аднак пры ўмове адсутнасці замаразкаў ці засухі. Падрабязней чытайце ў матэрыяле «Беларусь. Грыбны рай» на belsat.eu. Гэтыя ды іншыя публікацыі шукайце на нашай інтэрнэт-старонцы, а цяпер запрашаю ў студыю «Белсат», дзе пагаворым сярод іншага пра рост працоўных мігрантаў у нашай краіне. Запрашаю. Спадарства, глядзіце студыю «Белсат», прамы эфір, і ў нашым чаце трансляцыі ёсць пад тэму асноўнай сённяшняй праграмы датычна роста колькасці мігрантаў у Беларусі. Ёсць ананімнае пытанне, так што бяспечнае, калі ласка. Пытанне наступнае: ці важна вам, з якой краіны ў Беларусь прыязджаюць працоўныя мігранты? Пакуль не будзем рэкламаваць, якія вынікі, яны могуць вас здзівіліць. Ну і вяртаючыся таксама да бульбы, я нагадаю, што недавно так стала вядома пра тое, што Беларусь усё-таки дазволіла імпарт бульбы, цыбулі, капусты, так, той агародніны, которой не хапае акуратна ў беларускіх крамах на паліцах. З несяброўскіх краінаў. Мала таго, яны гэта зрабілі, беларускія ўлады зрабілі такім чынам, што нібыта яны гэта як жэст добрай волі прадстаўляюць такім чынам краінам еўразвязу. У чарговы раз дэманструе адкрытасць, міралюбнасць, прынцып добрасуседства па аналогіі з рашэннем і безвізавым уездам у нашу краіну грамадзян. Карацей, мы такія хорошыя, што давайце нам яблыкі, капусту, бульбы, бо у саміх няма. Разам з тым, у мінулым годзе колькасць працоўных мігрантаў у Беларусі вырасла амаль у 3 разы. Ці сапраўды гэта поспех, ці чарговая прыкмета сістэмнага крызісу ўнутры краіны? У наступным сюжэце падрабязней. Колькасць замежных працаўнікоў за апошні год у Беларусі вырасла з 13 до 34 тысячаў чалавек. Гэтымі звесткамі пахваліўся ў эфіры прапагандысцкага тэлеканалу СТВ кіраўнік управлення вонкавай працоўнай міграцыі МУС Владзімір Маргевіч. Гэта вынік палітыкі, што пачала рэалізоўвацца яшчэ з сярэдзіны 2023 года, калі спрасцілі працэдуру прыцягнення замежнай працоўнай сілы ў краіну. Але за сухімі лічбамі крыецца рэальнасць, якая наўрад ці выклікае апладысменты. Беларусь, якая ўсё часцей сутыкаецца з адтокам кваліфікаваных спецыялістаў, спрабуе латаць дзіркі ў эканоміцы за кошт таннай працы мігрантаў, пераважна з краіну Сярэдняй Азіі і Кітаю. Замест таго, каб палепшыць умовы працы, падняць заробкі і зрабіць нацыянальны рынак прывабным для сваіх грамадзянаў, самаабвешчаныя ўлады імкнуцца запоўніць вакансіі мігрантамі, якія згодныя на тое, на што самі беларусы ўжо не пагаджаюцца. Дзеяць прынцып маўчаць, працаваць, не пратэставаць. На фоне росту міграцыі дзяржава ўзмацняе кантроль. З аднаго боку над мігрантамі, з другога над грамадствам у цэлым. Новы указ нумар 202 ускладае на наймальнікаў дадатковую адказнасць за побытавыя умовы замежнікаў, але датычыць ён не грамадзянаў ЕАЭС. Падобна, беларуская мадэль імкнецца да жорсткага рынку, дзе чалавека лёгка замяніць, як дэталь у канвеернай сістэме. І пакуль працоўная міграцыя падаецца як поспех, галоўнае пытанне для грамадства застаецца. Ці варта ганарыцца тым,
што беларусы ўсё радзей бачаць сябе ў будучыні гэтай краіны, а іхнае месца на радзіме ўсё часцей займаюць тыя, каму няма куды ехаць далей. Руслан Ігнатовіч, Белсат. З намі на сувязі Андрэй Махоўскі, вядоўца праграмы «Оптимум» на YouTube-канале «Беларусы і рынак». Спадару Андрэю, вітаем, добрый вечар, дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Добрый вечар. І хацелі б у першую чаргу у вас все ж таки запытацца адносна навіны, якая з'явілася ў апошнюю гадзіну пра тое, што ўрад Беларусі указам Александра Лукашэнкі, калі я не памыляюся, дазволіў все ж таки увозіць гародніну, у тым ліку бульбу, капусту, цыбулю з несяброўскіх краінаў. Як пракаментуеце? Не, ну это, конечно, замечательный указ, мы сделаем такое доброе дело, мы открываем свой, в ответ на санкции, открываем свой рынок для их картошки, яблок, лука, Жест доброй капусты. И по странному стечению обстоятельств как раз именно те продукты, которых вот в Беларуси и не хватает. Ну, такое удивительное, но совершенно случайное совпадение обстоятельств, да. Вот. Ну, это, конечно, забавно, да, но ситуация, как я понимаю, стала такой уже совсем критической. Ну, раз им пришлось пойти на вот эту отмену. Вчера еще и Путин тоже оскорбил. Так вот, как-то Лукашенко сказал, что в Беларуси картошки не хватает, и пресс-служба нервно немножко на это отреагировала. Вот. Так что, ну да, это такой очень своевременный жест доброй воли. То бок гэта ўсё ж такі, на ваш погляд, задаволіць попыт на бульбу беларусаў, вось гэтая захада ці заходнія краіны захочуць ўсё ж такі імпартаваць гэтую прадукцыю ў нашу краіну? У свою чергу, так, могут заборонить? Ну, если там на самом деле нет санкций на эту продукцию, я, честно говоря, не знаю, входит ли она. Но, по-моему, она не попала в перечень запрещенных к экспорту в Беларусь из европейских стран, да, поэтому... Ну, яблоки 100% протягивала Польша. Да, яблоки польские это у нас... Да, яблоки польские точно идут. По-моему, там они не попали в эти запрещенные списки запретов, поэтому я не вижу проблем, почему они не могут экспортироваться в Беларусь. Другое дело, что, ну, это будет немного более дорогая картошка, да, вот. Ну, сейчас же на самом деле в Беларуси нет такой тотальной проблемы, что картошки нет совсем, да, как бы, ну, есть плохая картошка, дешевая, есть как бы приличная картошка, которая дорогая. Ну, вот будет еще дорогая картошка из Евросоюза. То есть, ну, как бы не вижу тут такой проблемы, не вижу, каким образом. Ну, это не решит радикально, конечно, вот великий картофельный дефицит, но картошки будет тем больше больше. Системную проблему не вырешить. Да. Спадару Андрэй, давайте вернемся Давайте вернемся вось да гэтай тэмы, з якой мы уласна і пачалі нашым сюжэтам. Чаму менавіта летась вось назіраўся рэзкі рост працоўных мігрантаў у Беларусі? Гэта назіралася з сярэдзіны 23 года і потым у 24-м пачало расці. І вось зараз ажно ўжо маем за год прырост у 3 разы фактычна. З чым гэта звязана? Так, ну подождите, по-моему, рост не в 3 раза. 13 тысяч было в 2023 и каля 35 у минулом году. Ну вы имеете в виду за несколько лет прирост, да, окей, да, я думаю, вы говорите за последний год. Да, ну смотрите, прирост как бы действительно большой. Ну, во-первых, я бы не говорил, что это там прям огромный прирост, потому что это в относительных цифрах, да, действительно много, но в абсолютных-то цифрах это же ерунда. Ну, там 30 тысяч человек приехало в Беларусь. Ну, как бы для страны с 9 миллионами населения это, ну, совершенно такое практически незаметное количество этих трудовых мигрантов. То есть, если говорить в абсолютных цифрах, то как бы нет у нас большого количества мигрантов в стране, да. Расти это начало по понятным причинам, потому что власти как раз с 2023 года стали относиться более лояльно к трудовой миграции, потому что где-то как раз, ну, да, 22 год это было еще, они говорили, вы уезжаете, окей, с катертью дорога, замечательно, как хорошо, что вы все уезжаете. Вот, потому что, ну, вы все, кто выезжает, те враги. А в 23-м они начали понимать, что, ну, людей немножко в стране не хватает. Об этом именно в 23-м году заговорили на официальном таком уровне. Тогда Лукашенко впервые начал говорить о том, что людей не хватает. Ну и вот они пытались решить эту проблему с помощью трудовых мигрантов.
создали более лояльные условия для того, чтобы эти мигранты приезжали. Ну, больше того, они же ездили по среднеазиатским странам, по Вьетнам ездили, ну, прям в поисках мигрантов, да, прям вот, как сказать, Пакистан ездили так само. Так. рекрутингом занимались, да, прям вот. Ну, Пакистан, да, Пакистан там рекрутингом сам Лукашенко занимался, а вот Средняя Азия, там, Вьетнам, это все-таки было на более скромном уровне, вот. Поэтому, ну, естественно, да, трудовых мигрантов стало больше, ну, в абсолютных цифрах это же абсолютно какое-то ничтожное количество. На самом Так, деле. 35 тысяч на 24 год. При гэтым Александр Лукашенко анансаваў на пачатку года 150 тысяч працоўных мігрантаў з Пакістану. І калі мы уявім, што асноўная частка мігрантаў цяперашніх працоўных у Беларусі гэта цэнтральная Сярэдняя Азія, так? Краіны Узбекістан, напрыклад, Кыргызстан, Туркменістан, СНД, Украіна таксама. Нашы людзі. Вось. То навошта тады спатрэбілася 150 тысяч яшчэ пакістанцаў, так, з усім далёкай, так, ад нас краіны і культуры. Гэта значыць, што з краінаў СНД фактычна мы ўжо дасягнулі столь максімум, якую можам прыняць і якія могуць да нас прыехаць на нашыя заробкі, нашы умовы працы. У чым фішка? Чаму Да, я думаю, что, ну, конечно, да, я думаю, что, ну, конечно, именно последнее, да, там, ну, не очень привлекательна Беларусь для трудовых мигрантов, даже там, ну, там, для трудовых мигрантов из среднеазиатских стран она не очень привлекательна, потому что не такие огромные у нас зарплаты. Средняя зарплата в Беларуси ниже, чем почти во всех странах Евразес, да, кроме Кыргызстана, по-моему. Вот. У нас средняя зарплата ниже, чем в Молдове, они ниже, чем в Армении. Ну, это при всем вот этом росте зарплат, да, который, И при всех вот войнах, власти очень которые там хвастаются. с Арменией, да. Да, вот, ну, там войны, да, а здесь как бы процветание и неуклонный рост зарплат. Поэтому, ну, Беларусь не очень привлекательна, поэтому они просто не могут больше людей привлечь. Ну не едут сюда люди массово, там, по каким-то, ну, кто-то по каким-то личным причинам мог выбрать Беларусь, да, но этих людей не хватает, поэтому они пытаются их искать где угодно. Ну вот сейчас Лукашенко пытался их найти в Пакистане. Спадар Андрей, я з вами трошки, да. напэўна, не пагаджуся. Дакладней, не пагадзіліся, ну, дзесяткі нашых гледачоў, якія пакінулі каментары пад відэа. Днямі у Петрыкаўскім раёне Александр Лукашенко наведваў, і кіраўнік Гомельскай вобласці заявіў, што ў іх ёсць эксперымент, што таксама 10 прадстаўнікоў краіны Цэнтральнай Азіі працуюць па 10 гадзінаў у дзень за 3000 беларускіх рублёў, і всем падабаецца. Вось мноства каментароў з боку беларусаў, дзе такія заробкі, я хочу такую працу. Вось тут пытанне, ці гэта вот тое, што кіраўнік Гомельскай вобласці это такую рекламу зрабіў, прыўкрасіў трошкі, каб прыцягнуць больш мігрантаў, ці это сапраўды, ці это просто вот можа это 10 мігрантаў, так, такі пілотны праект паказвае, што ідэальныя умовы і самыя вялікія заробкі. Ну, я на самом деле как раз про этот эксперимент тоже хотел сказать, да, потому что вот я тоже это вот помню этот сюжет, там до 3000 рублей, которые они платят вот этим вот мигрантам. Ну, это может быть эксперимент, это может быть пилотный, в смысле, это может работать как эксперимент, как пилотный проект, да, вы можете нанять 10 человек, платить им 3000 рублей, создать из них какую-то образцово-показательную бригаду, да, управлять ей в таком ручном режиме, чтобы они очень хорошо жили, очень хорошо работали, были всем довольны и всем их показывать. Но вы не можете обеспечить эти условия для десятков и тем более сотен тысяч человек. То есть, ну, да, я совершенно не сомневаюсь, что они действительно платят этим 10 работникам 3000 белорусских рублей. Ну, просто потому что, ну как бы это такая потемкинская деревня, да, своего рода, как образцово-показательное хозяйство. Оно может быть одно, его нельзя масштабировать на всю страну. Спадар Андрей, калі такая праблема з вакансіямі 208 тысячаў у нас стварылі спачатку лаяльныя умовы для замежнікаў, а цяпер іх ускладняюць. Навошта, якая тут логіка? Ну, тут на самом деле очень... Ну, как бы тут очень простая логика, да, смотрите, ну, в Пакистане не узнают о том, что вот здесь там приняли какие-то вот эти постановления,
там, что их будут больше контролировать, проверять на дому. Ну, то есть расчет на то, что в Пакистане люди об этом не узнают. А это делается на внутренний белорусский рынок, потому что было очень большое недовольство белорусов, власти чувствуют это недовольство, ну и вот они хотят показать, что, знаете, мы вот с вами обходимся плохо с белорусами, да, мы вас там бьем палками, но с этими пакистанцами, с этими иммигрантами мы будем обходиться еще хуже. Им будет еще хуже, чем вам. Петро Андрей, Ну, еще... то есть это, ну, это как... Ще одно питання. То есть это на внутренний рынок. Мы маем апытанне ананімнае ў нашым чаце трансляцыі, хто яшчэ не зрабіў, прагаласуйце, калі ласка, ну і ці пастаўце лайк, калі вам бяспечна, калі ўжо прагаласавалі. І мы пытаемся, ці важна вам, з якой краіны ў Беларусь прыязджаюць працоўныя мігранты, і 4 варыянты адказу. Ну, перамагае з вялікім адрывам 80% прагаласаваўшых. Так, вельмі важна. У выпадку Беларусі, адкуль бы, па-першае, ці гэта нармальна, што так важна, адкуль прыязджаюць мігранты? Ну вот у Еўропе прыязджаюць мігранты там з усіх канцоў свету, і што, і неяк Еўропа ўсё роўна самы заможны, скажем так, кантынент, так? Ну, а нам ёсць розніца ў Беларусі, адкуль прыязджаюць мігранты? У чым яна заключаецца? Ну, смотрите, во-первых, что касается опроса, я думаю, что если похожий какой-то опрос провести в Европе, то тоже люди будут говорить, что имеет значение, из какой страны приезжают там мигранты. Да? Ну так, я просто предполагаю это. Ну, то есть, ну, это естественно, что для людей это имеет значение, когда к ним приезжают те, кто им, не знаю, условно говоря, ближе, кого они лучше понимают. То есть, ну, это, ну, в смысле, это нормально, это не проявление, я не знаю, не проявление шовинизма, расизма, да, это не значит, что люди там плохо будут априори относиться к А вось для беларускай мигрантам эканомікі, Петр Андрей, для беларускай эканомікі ёсць розніца, адкуль прыязджаюць мігранты? Да, конечно. Ну, то есть, если теоретически, да, теоретически предположить, что вот к нам они будут ехать добровольно, да, то, конечно, эта разница есть. Ну, смотрите, там, я не знаю, ну, условно говоря, возможно, для Беларуси было бы хорошо, если приезжали мигранты из Украины, да. Ну, то есть, для экономики это почему важно? Ну, потому что, как бы, чем меньше барьеров, тем более продуктивно человек будет работать. Ну, там, условно говоря, если нет языкового барьера, да, и не надо представлять к бригаде какого-нибудь переводчика, который будет перевозить. Вот. Ну, то есть, ну, это имеет значение, конечно, и ну, чем ближе, как бы, страна, да, тем более эффективно будут работать эти люди, которые из нее приехали. Петр Андрей, дзякуй вялікі за гэты каментарый. Нагадаем, што Андрей Махоўскі, вядоўца праграмы «Оптимум» на YouTube-канале «Беларусы і рынок» быў з намі на відэасувязі. У нас новае расследаванне ад калегаў з БРЦ, якое выявіла, што праз Беларусь у Расію ідуць плыні люксавай адзежы з Еўропы. І гэта не гледзячы на санкцыі США і еўразвязу. Напрыклад, куртка Балансьяга, што ў Еўропе каштуе больш за 3000 еўра, афармляецца на мытні як тавар за $4. Ну, прадаецца, правда, не за $4 у выніку. Цалкам відэа глядзіце на YouTube-канале Беларускага расследаванніцкага цэнтру, а зараз прапануем невялічкі кавалак. В этом видео покажу вам самый дорогой бомбер, который я только примерял на себе. И это бренд Louis Vuitton. Усё гэта свежае відэа з соцсетак жыхароў Расіі, якія хваляцца дарагой вопраткай вядомых сусветных брэндаў. Теперь в проекте Никиты Ефремов будут доступны сумки абсолютно всех видов. И, в принципе, бренд Hermes, как ресел-бренд, будет заходить к нам. И тапочки, и ремни, и, в принципе, все самые крутые бестселлеры мы будем собирать по всему миру. І гэта пры тым, што ў сакавіку 22 года Еўрапейскі Саюз прыняў рэгламент, па якім забараняюцца пастаўкі РФ прадметаў раскошы вартасцю звыш 300 еўра за адзінку. Пад санкцыі патрапіў агромністы спіс люксавага адзення. Ад плашоў і куртак да торбаў і абутку. Але, як бачым, такія рэчы па-ранейшаму паступаюць у Расію. Мы вырашылі высветліць, як менавіта яны туды трапляюць і хто дапамагае абыходзіць забароны. Есть несколько путей, по которым вещи поступают в Россию.
Первое, их завозят из разных стран, например, из Грузии, из Казахстана, в том числе из Беларуси. Чаще всего через границу Евросоюза эти вещи попадают как будто бы бывшего употребления. То есть с них срезают бирки часто, вот, убирают чеки, и вот как будто бы эта вещь идет для того, чтобы человек носил сам. У Facebook мы звярнули увагу на рекламу лагістычнай кампаніі, якая абяцае дастаўку з Еўропы ў Расію без абмежаванняў па цане. Фірма называе сябе Белкарго. Гэта не сапраўдная назва, але пра гэта пазней. Максим Саўчук, журналіст беларускага расследавальніцкага цэнтру і кіраўнік расследавальніцкіх праектаў з намі на відэасувязі. Максим, вітаем вас. Прывітанне, Максим. Добрый вечер. Ну, давайте адразу і распавядзем, што за кампанія Белкарга, як вы на яе выйшлі. Насамрэч тут ситуация такая, что Белкарго это только назва бренду, а насамрэч гаворка ідзе про вядомую кампанію, якая мае назву торговый дом Экспорторг. Эта кампанія ўжо некалькі разоў траплялась нам падчас расследаванняў наших. Яны займались абыходам санкцый, поставками значит, микросхемов для России, якія могуць выкарыстоўвацца для вытворчества узбраення, таксама прадукцыі белшыны яны пастаўлялі. Вось, і в гэтым кейсе мы зноў натрапілі на гэту кампанію і атрымалось так, што яна займаецца яшчэ і абыходам санкцый супраць Расіі. То бок яна дазваляе пастаўляць дарагую вопратку люксавых брэндаў з Еўразвязу у Расію праз Беларусь. Але тут яшчэ такі важны нюанс у тым, што яна пастаўляе гэту вопратку такім чынам, што беларускі бюджэт недаатрымлівае шмат коштаў. Да прыкладу, толькі на куртках из Италии по наших подрахунках не было атрымана каля мільёна еўро. Гэта все адбываецца за кошт таго, што насамрэч заніжаецца цена у мытных декларациях. То бок тое, что на рынке каштуе 2000 евро, в декларациях мы бачили тое, что там цена, например, 4 евро за куртку, яка реально каштуе 3000 евро. Максим, а ў чым тады інтарэс Беларусі гэтую схему всю реалізоўваць, ажыццяўляць? Натуральна там, ну, як вы сцвярджаеце ў вашым расследаванні, што гэтая кампанія не плоціць неабходную колькасць мытаў, так, беларускаму бюджэту, але ж мусіць быць нейкі інтарэс у таго ж там Лукашэнкі, у сям'і, там не ведаю, у каго, на каго гэта ўсё працуе схема? Ну, схема працуе таким чынам, што тое, што нельга купіць на тэрыторыі Расіі, яно кампанія торговый дом Экспорторг робіць паслугу из доставки гэтых товаров. Вось, из-за гэтай кампаніі стаіць Александр Зайцев. То бок выгода от гэтых поставках, от гэтых поставок непасрэдна для расейцаў, якія замаўляюць, а Александр Зайцев просто кампанія Александра Зайцева атрымлівае кошты за паслугі паставак. То бок в гэтым выпадку гэта фактычна марадзёрства беларускага бюджэту. Калі кошты, якія павінны былі быць сплачаны ў беларускі бюджэт, яны туды не сплачваюцца, а кампанія Александра Зайцева зарабляе грошы на тым, што даставляе гэту прадукцыю на тэрыторыю Расіі. Александр Зайцев гэта хто? Ён былы памагаты Віктора Лукашэнкі, адзін з гаманцоў. Максим, я вось задаюся пытаннем, чаму гэтыя курткі не выклікаюць нейкіх дадатковых пытанняў у пастаўнікоў. Я так разумею, што яны афармляюцца як былыя ўжо у выкарыстанні тавары, так, з іх здымаюцца збіркі, здымаюцца чэкі, як тлумачыла Кацярына Гардзеева у вашым расследаванні. Тут гэта адзін з шляхоў. У даным выпадку гаворка пра тое, што
расеец, да прыкладу, ён плаціць рэальную цэну за вопратку ў Еўразвязе. Да прыкладу, ён купляе в фірмовым магазине. После гэтага эта вопратка поставляецца на склад у Літве, да прыкладу, из Італіі в Літву, і ўжо пасля гэтага поставляецца в Беларусь і ў Расію. То бок, насамрэч, значит, пакупальнік сплочвае рэальную суму за пастаўку вопраткі, але пры гэтым ад гэтага страдае беларускі бюджэт, таму што рэальную цэну, рэальныя мыта, якія павінны былі быць сплачаныя, не плоцяцца. Да, за перапродаж. І профіт таксама для пакупальніка, таму што ён рэальна не змог бы завесці гэту вопратку, таму што ёсць абмежаванні, ёсць санкцыі Еўразвязу, больш чым на 300 евро купіць нешта нельга. Таму мы таксама правялі эксперымент і, значыць, папярэдня дамаўлялись пра пастаўку элітнай вопраткі, рэальная цена якой там около 5000 евро, але нам сказали, что мы можем написать там любую цену, вось, и она будет доставлена. До конца мы гэты ланцужок не прошли, але мы зразумели, как эта схема працуе. Вось гэтая кампанія, Максим, торговый дом «Экспорт-торг», вы кажаце, што ўжо не один раз з'яўляецца так у вашым аб'ектыве, так у вашых артыкулах, так у вашых расследаваннях. Чаму дагэтуль яны тады Еўразвяз не ўключыў гэту кампанію санкцый? Як гэта наагул працуе? Я так разумею, расследавальнікі дастаюць нейкія факты, так, а пасля еўрабюракраты глядзяць, там, калі у нас ёсць палітычнае рашэнне, што мы там пашыраем санкцыі на такія-то, такія-то юрыдычныя асобы. Чаму з гэтай кампаніяй так доўга і бесплённа? Немає адказу на гэта пытанне. Мы просто можем чакаць і таксама рабіць расследаванне, паказваць тое, чым займаецца гэта кампанія, тому што вопратка гэта яшчэ такое, а да прыкладу, калі мы бачым, што мікрасхемы, якія могуць выкарыстоўвацца для ўзбраення расійскіх, пастаўляюцца з Европы праз гэту кампанію і таксама з іншых краін, то гэта уже вельмі серьезная ситуация. Вось, і магчыма ўжо у наступных санкцыйных спісах мы убачым эту кампанію. Пакуль яе няма. Максим, я ведаю, што вы шмат часу адвялі ў тым ліку пошуку тых людзей, якія набываюць гэтыя брэнды ў Расіі дарагія. Все-таки Расія і сама краіна знаходзяцца ў стане вайны з Украінай. Хто гэтыя людзі, якія замаўляюць ось такія дарагія брэнды? Да вось мне падаецца, што все мажоры, якія там звыклі жыць на шырокую ногу, яны таксама знаходзяць спасабы, каб жыць так, як яны жылі і раней. Вось, таму тая схема, пра якую мы расказваем у сваём расследаванні, гэта адна з схемаў. Вось, таксама ёсць і серы імпорт, паралельны імпорт, вось тое, што ўжо мы казалі пра тое, што біркі зрезаюцца, і гэта таксама адна з схемаў, калі вопратка выдаецца як бэушная альбо секонд-хенд, і туды вводзіцца, і туды рэальна там таксама заніжаецца цана. І ёсць шмат варыянтаў, як завесці люксавыя брэнды на тэрыторыі Расіі. Гэта адзін з спосабаў, які мы паказалі, таму што там удзельнічае менавіта Беларусь і беларуская кампанія. То бок гэта історыя, калі беларуская кампанія памагае расійскім пакупнікам з люксавымі рэчамі і пры гэтым не плаціць кошты, якія павінна была плаціць у беларускі бюджэт. Максим, дзякуй вялікі за гэтую размову і за ваше расследаванне. Будзем чакаць наступных вашых матэрыялаў. Нагадаю спадарству, што з намі на сувязі быў Максим Саўчук, кіраўнік аддзелу расследаванняў, журналіст беларускага расследавальніцкага цэнтру. Так, ну і Панюшка піша ў нашым чаце, што Белсат, а чаму б на гадзіны дзве навіны не расцягнуць, а то нам мала часу. Панюшка, нам таксама мала часу з калегамі, каб змясціць все в одну гадзіну, яшчэ паспець это хутка пратараторыць, вам так распавесці з усімі. Абмеркаваць з экспертамі. Дакладна. Але, Панюшка, мы вас пачулі, цяпер лета, вакацыі, бліжэй да восені, мы паспрабуем змяніць нашу
наш расклад таким чынам, каб все-таки мы былі трошки даўжэй. Ну, яшчэ адна тэма. На беларуска-літоўскай мяжы адбылася незвычайная сітуацыя. Нелегальны мігрант з мядзведжую мордою спрабаваў прайсці праз памежную сцяну, але не здолеў. Відэа з інцыдэнтам апублікавала служба аховы дзяржаўнай мяжы Літвы. Далей без каментара. Вельмі сумна это было все-таки. Трошки як беларускія мігранты, якія з'ехалі і ходзяць так уздоўж мяжы. На гэтым у нас усё ў студыі Белсат. Дзякуй за вашы ўпадабанні і каментары. А цяпер агляд самых цікавых відэаматэрыялаў з нашых сацыяльных сетак. Белсат онлайн ваша ўвазе. У ЗША ўжо 124 гады. Без перапынку гарыць адна і тая ж лямпачка, 100гадовае святло. Так называюць лямпачку ў пажарнай частцы нумар 6 у Ліверморы, штат Каліфорнія. Яе запалілі яшчэ ў 1901 годзе, і яна дасюль не згасла. Зробленая ўручную з вуглявадароднаю ніткою, яна перажыла ўсе сучасныя тэхналогіі. Нават назіраць за ёй можна онлайн. Нашыя калегі з аддзелу СММ падрыхтавалі кароткае відэа на гэтую тэму, калі ласка. Цяпер пра адное здарэнне на трасе Ворша-Віцебск. Там непагадзь паваліла дрэва, цалкам заблакаваўшы рух, але беларусы не разгубіліся, кіроўцы ўзяліся за справу і разам расчысцілі дарогу. Іхную зладжанасць знялі сведкі на відэа. Што значыць талака? Ролик хутка разышоўся па інтэрнэце і сабраў шквал захопленых каментароў «Народная салідарнасць у дзеянні». Як гэта было ў інстаграме Белсату. А на знакамітым пляжы Капакабана ў Бразіліі 22гадовы брытанец вырыў глыбокую яму і сам жа ў ёй захрас. Пясок пад ім абмяк і мужчыну заціснула па пояс. Выцягвалі турыста 3 гадзіны. Дапамагалі ў гэтым больш за 30 асобаў, як з гэтым дрэвам у нас. А пакуль яго ратавалі, нехта падаў бляшанку піва. Як гэта было, паказалі нашыя калегі з інстаграму Белсата. Saga continua, a saga do amigo tudo enterrado. Não vai não, pô. Agora tá vendo agora com o mouse ali, ó. Não vem. Assim não, mano, assim não. Што чакае найбуйнейшую гандлёвую кампанію Беларусі пасля арыштаў кіраўніком? Артём Шапараў і Вольга Лойка абмеркавалі раскулачванне беларускіх гандлёвых сетак у праграме «Двубой». У прыватнасці Шапару мяркуе, што Лукашенка можа адабраць і разваліць Еўраопт, як раней фабрыку «Спартак». Фрагмент праграмы Віталя Цыганкова з YouTube-каналу «Белсат Шортс» в вашей увазе. Если Лукашенко действительно будет угрожать Евроопт, или директор Евроопта, или сосед Евроопта, он сядет, отдаст деньги, заберет. И примеров велозавод, например, или гомельский «Спартак», когда просто пришли, все забрали, похерили. 18 стран на экспорт отдавал шоколадный завод. Сегодня 3. И по барабану. Вот все равно. Качество упало, зарплаты упали, рабочих мест стало меньше. Все равно. Если только что-то не по него, если что-то происходит не так, как нужно ему, 1000 рабочих мест. 3, 10. 250 тысяч мигрантов привезем, будут работать. В чем проблема?
Новы выпуск праграмы «Двубой» з Віталём Цыганковым ужо неўзабаве ў жывым эфіры Белсату, а пакуль падвядзем вынікі нашага апытання, якое сёння мы праводзілі ананімна, як заўсёды, на нашым YouTube-канале «Белсат Ньюс». Так, нагадаю, мы сёння абмяркоўвалі ў студыі «Белсат» рост колькасці мігрантаў працоўных у Беларусі. Было 13 тысяч, а у мінулым годзе раптам праз год стала калі ад 35, плюс чакаем яшчэ 150 тысяч з Пакістану. Ну і пытанне, ці важна вам, з якой краіны ў Беларусь прыязджаюць працоўныя мігранты? І пераважная бальшыня, 75%, заявіла, што так, вельмі важна, і наш эксперт пацвердзіў, што таксама гэта вельмі важна і для эканомікі, бо чым бліжэй працоўны мігрант да культуры, так, куды ён прыехаў, тым ён больш будзе прадуктыўным. Ну і найменш у нас працэнтаў, толькі 3%, я сама працоўная мігрант. Вось, ну, астатнія там галасы ўжо менш цікавыя. Да, важна, так што будзем далей асвятляць гэтую тэму спадарства. Мы ж на гэтым з вамі развітваемся і, канешне ж, дзякуем за вашу ўвагу, вашыя каментары і ўпадабанні. Для вас працавалі Віталь Бабін, Алесь Залеўскі. Да хуткай сустрэчы. Пакуль.